У адкрытым акцыянерным таварыстве «Крошын» уборачная кампанія ў гэтым годзе пачалася практычна на 2 тыдні раней, чым летась. Зараз поўным ходам ідзе уборка рапсу. Пад гэтую культуру ў гаспадарцы адведзена 700 гектараў. Ураджайнасць 46 цэнтнераў з гектара, у 2 разы больш, чым у сярэднім па вобласці. Нядрэнна ўрадзілі і азімы, ячмень і пшаніца. У гаспадарцы гавораць, захаваць ураджай дапамагло строгае выкананне агратэхнічных патрабаванняў. Если было поле хорошо заправлено, вовремя все сделано, то да, немножко урожайность ниже, но она не критическая, она нормальная. Если озимой ячменя мы получили 62 центнера с гектара, я считаю, это неплохо. На сегодняшний день зерновые обмолочены на площади 3,3%, а всего наша площадь зерновых 5050 гектаров. Вот. Но убираем пока зерновые выборочные. З палёў гаспадаркі «Крошын» старшыня Савета Рэспублікі Михаил Мяснікович пачаў азнаямленне з ходам уборачнай кампаніі ў вобласці. Як адзначыў кіраўнік Аблсельгасхарчу Віталь Кулак, практычна ўсе раёны пачалі жніво. Гатоўнасць тэхнікі 97%. Вобласць ужо атрымала 27 новых камбайнаў. На днях чакаецца пастаўка яшчэ 10. У цэлым па вобласці ўбрана 14% збожжавых, ураджайнасць 27,5 цэнтнераў з гектара. Гэта ніжэй за мінулы год, паўплывала засуха, ад якой пацярпелі 58 тысяч гектараў. Усе гэтыя плошчы перасяваюць паўкоснымі пажніўнымі культурамі. Ужо засеяна 28 тысяч гектаров. Область имеет неплохие показатели по итогам полугодия. Вот. Хорошо добавили по молоку. Уровень подготовки техники, кадров достаточно высокий. И несмотря на ту засушливую погоду, которая была, значит, урожай будет неплохой. Может быть, несколько ниже прогнозируется по зерновым культурам. Но то, что касается кукурузы, свеклы, я думаю, что все будет нормально. На думку Михаила Мясніковича, у Брэскай вобласці больш увагі варта надаваць праблемным прадпрыемствам, іх эканамічнаму аздараўленню, тым больш, што такіх на Брэшчыне няшмат. Але і паспяховыя прадпрыемствы павінны клапаціцца прыцягненні новых перспектыўных кадраў, бо вынікі напрамую залежаць ад працы кожнага спецыяліста на сваім працоўным месцы. В целом по области 60% хозяйств имеют стабильную, хорошую экономику. Где-то 15% еще хозяйства, которые, середняки, так назовем их. Вот. Но 20% хозяйств – это те, которые имеют плохие финансовые показатели. И это не случилось что-то в течение, допустим, 1 года. Это уже хроническая такая. Поэтому усилия областных, районных кадров надо направить именно на то, чтобы воссоздать потенциал этих хозяйств и таким образом добавить в целом. Михаил Мяснікович таксама азнаёміўся з ходам рэканструкцыі малочна-таварнай фермы на баранавіцкай птушкафабрыцы ў вёсцы Новыя Лукі. Акрамя таго, старшыня Савета Рэспублікі наведаў шэраг гаспадарак Ляхавіцкага, Ганцавіцкага і Вацэвіцкага раёнаў. Алена Грамадская, Людмила Салдзіна, Миколай Руцкі, телерадиокомпания «Брест».